Будаўнічы комплекс Брэсцкай вобласці заўсёды быў адным з лепшых у краіне. Як сведчаць лічбы, нядрэнна ён спрацаваў і ў мінулым годзе. Адзін з важнейшых паказчыкаў жыллёвае будаўніцтва рэгіён выканаў. Разам з тым, як аб'ектыўна адзначыў адкрываючы семінар кіраўнік вобласці Анатоль Лис, увозіць жылля ў апошнія гады сталі значна менш. Фактически вот общей площади жилых домов за счет всех источников финансирования составил 634 тысячи квадратных метров. Из них половина для нуждающихся, более 300 тысяч. Но мы совсем не так давно строили практически миллион, а то и, наверное, и больше, миллион 100 даже квадратных метров. Поэтому практически в 2 раза упали. Разглядаючы пытанні жыллёвага будаўніцтва, асаблівую увагу удзельнікі семінара нарады звярнулі на ўвод жылля для шматдзетных сем'яў. Прэзідэнтам краіны пастаўлена задача забяспечыць іх жыллём на працягу года пасля іх пастаноўкі ў чаргу. Задача перад вобласцю на бліжэйшыя гады стаіць вялікая. На 1 января по области на учете состояло 7269 многодетных семей. Это наибольший показатель по республике. На 2019 год задание по строительству жилья для многодетных увеличено, и в области необходимо улучшить жилищные условия более 2500 многодетных семей. Яшчэ адно з сур'ёзных пытанняў, на якім засяродзіў увагу удзельнікаў нарады кіраўнік вобласці, забеспячэнне загрузкі будаўнічых организаций. Обеспечению загрузки предприятий задача стоит, наращиванию экспорта услуг, потому что эти объемы большие, которые выделяются в последние годы Брестской области, в том числе и в подготовке к тысячелетию города Бреста, они заканчиваются 1 августа этого года. Что дальше? 4-й квартал. Кто будет делать и за счет чего? И какие объемы сегодня проработаны? Павышэнне аб'ёмаў будаўніцтва, якасці тэрміны праектных і будаўнічых работ, скарачэнне колькасці стратных прадпрыемстваў, спыненне адтока кадраў. Пытанняў перад удзельнікамі нарады шмат, і вырашаць іх справа бліжэйшага часу. Абмеркавалі на семінары і пытанні жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Па выніках мінулага года галіна выканала большасць даведзеных ёй паказчыкаў, але праблемныя пытанні ёсць. Адно з найбольш вострых – замена ліфтаў. В прошлом году выделили средства на 267 лифтов. По области. Ввели только 250 почему-то. И опять начинаются проекты, долго делали, значит, шахта не та, лифт не тот. И пошло-поехало. За год не смогли освоить деньги. На неабходнасці асваення бюджэтных сродкаў засяродзіў увагу камунальнікаў і памочнік президента по Брестской области. Выделяются деньги бюджетные, и мы их не можем освоить. Надо все сделать, все силы бросить для того, чтобы эти деньги были освоены здесь, на местах, в области. Финансовая дисциплина прежде всего. Вырашаць пытанне замены лифтаў камунальнікам цяпер трэба паскоранымі тэмпамі. С учетом недоремонта в 2019 году задание по замене составляет 167. На текущий момент по 16 лифтам монтажные работы завершены. Имеется проектно-сметная документация по 29. Находится в разработке 118 проектов по городу Бресту и 3 проекта по городу Пинску. Абмеркавалі ўдзельнікі нарады і пытанні запазычанасці аплаты за жыллёва-камунальныя паслугі, выкарыстання няпрофільных аб'ектаў, забеспячэння збора другасных рэсурсаў. Асабліва спыніліся на якасці камунальных паслуг. Аплата за іх пастаянна павышаецца, і насельніцтва ў праве патрабаваць больш якаснай работы камунальнікаў. Людмила Салзна, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».